Паводле Лукашэнкі, у перыяд прэзідэнцтва Дональда Трампа Беларусь мае акно магчымасцяў, каб, цытата, разабраць завалы, створаныя Вашынгтонам і шкодныя для гандлю Беларусі на сусветных рынках. Ужо сёлета афіцыйна Менск зрабіў шэраг крокаў у бок Вашынгтону. У лютым пасля таемных перамоваў былі вызваленыя некалькі палітвязняў, сярод якіх і журналіст Радыё Свабода Андрэй Кузнечык. У чэрвені адбыліся перамовы Лукашэнкі з адмысловым прадстаўніком прэзідэнта ЗША ў справах Украіны Кітам Келагам. Пасля чаго былі вызваленыя і фактычна высланыя з краіны 14 чалавек, у тым ліку і Сергей Ціханаўскі. Афіцыйны Менск дэманструе жаданне вярнуцца на міжнародную арэну, скарыстаўшы геапалітычны момант і магчымы перазапуск амерыканскай замежнай палітыкі. Аднак, ці сапраўды гэта крок да дыялогу, ці толькі гульня на публіку перад абвастрэннем міжнароднай ізаляцыі? Александр Фридман, палітычны аналітык, з намі на відэасувязі. Вечар добры, спадар Александр. Добрый вечер, вітаю. Па вось гэтаму сённяшняй нарадзе шмат можна размаўляць, нейкія цытаты даставаць, але вось так для пачатку можа агульнае ваше ўражанне, што гэта было? Ну, гэта, в прынцыпе, быў паўтор у пэўным сэнсе таго, што мы бачылі 4 гады таму. Лукашенко же сам сказаў, што вось такая нарада была 4 гады таму. Ну, там сітуацыя, канешне, змянілася знешнепалітычная, але ў цэлым гэта укладваецца ў логіку Лукашэнкі. Ён вось збірае такія нарады. Сёння гэта былі дыпламаты, іншым разам гэта будуць людзі, якія займаюцца сельскай гаспадаркай. Ну і з такой пазіцыі чалавека вопытнага, які адзін нібыта разумее, якая сітуацыя, дае парады. А парады ён, як вядома, гатовы даваць каму заўгодна. Сёння дыпламаты, заўтра працоўныя. Так, ну але гэта калі казаць па форме, па фармату, а па сутнасці, ну, Лукашенко зноў пачынае вось гэтую гульню з захадам «Адарвіце мяне ад Масквы». Не, я б не сказаў бы, што ён вось гэтага, што вось гэтую гульню пачынае, таму што, напэўна, і сам разумее, што магчымасці вельмі абмежаваныя, таму яму было і важна падкрэсліць, там быў цэлы адмысловы спіч на гэты конт, наколькі важная Расія, што разам з Расіяй суверэнітэт, незалежнасць Беларусі нібыта залежыць цалкам ад Расіі. То бок ён разумее, што ў сённяшніх умовах нейкія гульні з захадам, калі і праводзіць, дык трэба вельмі асцярожна і небяспека сур'ёзная. Таму і паводзіў ён сябе адпаведна. То бок месседж прыкладна такі: мы застанемся з Расіяй і, канешне, мы застаемся з Кітаем. Яму кітайскі чыннік важна было падкрэсліць, але ён зусім не супраць наладзіць, палепшыць стасункі з заходнімі краінамі. Але гэтыя разважанні, якія ён зрабіў, і, дарэчы, наконт Злучаных Штатаў, яшчэ больш наконт Еўропы, яны не выглядалі так ужо упэўнена. Гэта зусім не стасуецца з актуальнай сітуацыі. Ну што, напэўна, трэба заўважыць, прынамсі з тых урыўкаў, якія нам прадэманстравалі, Лукашенко рабіў выгляд, што тэма вайны ўвогуле не існуе. І гэта выглядала, ну, вельмі дзіўна. То бок ідзе вайна на межах Беларусі, сітуацыя абсалютна жахлівая, а тут усё, вось нібыта ёсць нейкія праблемы ў адносінах з захадам, трэба сітуацыю выруліць. А вось пытанне, чаму такія праблемы ўвогуле ўзніклі, яно нават не ўздымалася. Так, тут цікавае пытанне, чаму не так вайну гэтую абыходзіць. Уже не першы раз вы сказалі, што асцярожна мэты трэба, да, на захад, нават не паварот, а не ведаю, там на мікраправетрыванне так фортку ачыняць. Ну і Белта адпаведна таксама нават і артыкул назвала пра гэта, назвала тонкая настройка на внешнім контуре, так, вельмі тоненькая, так. Як матываваў? Бо я не да канца, можа, з вамі пагаджуся, што гэта звычайная была нарада, як бы там не было, это былі дыпламаты, так, весь дыпкорпус, ну і фактычна ён настрайваў сістэму на пэўны, можа, не разварот, але прынамсі, каб яны на захад смелей глядзелі. І вось як Лукашенко матывуе перад сваёй сістэмай паварот, магчымы паварот, так, ці гэтую тоненькую, што там, струйку на захад. Это не значит, что мы продажные такие, от всех отвернулись, и многовекторность означает, что мы поменяли курс развития и рвемся туда, за океан, или же в Европейский Союз. У нас там есть интерес, как и у всех. Это наши соседи, с ними надо выстраивать отношения, ибо быть в беде. А беды мы не хотим, мы уже наелись. Што за беда, на вашу думку? Якая беда будзе, якой беды боится Александр Лукашенко, і чаго он уже наелся? Вот, я так разумею, это и есть основная мотивация всего этого.
Ну, там наконт вось такіх заяваў бяда, дрэнныя рэчы, там было так шмат такіх досыць крыптычных заяваў, дзе Лукашенко не дакладняў, што ён тут мае на ўвазе. Рыторыка сапраўды ў адносінах да Захада не была такой ужо агрэсіўнай, я б сказаў, яна была бы умеранай, нават па лукашэнкаўскім памерах, напэўна, нават і стрыманая. Чаго ён баіцца? Ён баіцца пагаршэння стасункаў, ён баіцца адкрытага канфлікту. Ну, адкрыты канфлікт он уже фактично есть, он боится сутыкнення, он боится войны. Я думаю, что он докладно разумее, что тут не ўсё ў ягоных руках. Калі Россия вырашыць пайсці на абвастрэнне, гэтае абвастрэнне будзе. Калі Россия вырашыць выкарыстаць беларускі рэсурс, яна яго выкарыстае. Цікава было ў тым, што сустракаючыся з дыпламатамі, Лукашенко рабіў выгляд, што вось актуальныя падзеі, якія зараз ёсць, якія маюць насамрэч цэнтральнае значэнне, той же ультыматум Трампа, імклівае пагаршэнне расійска-амерыканскіх стасункаў, заходняя дапамога Украіне. Ён рабіў выгляд, нібыта нічога гэтага няма. І, канешне, калі выкарыстоўваеш такія тэрміны, як мнагавектарнасць, на якія ў Маскве рэагуюць вельмі востра, трэба адразу падкрэсліваць, што не, нікуды я не збіраюся, застануся на расійскім баку. Выглядала гэта ўсё досыць дзіўна, я думаю, што для прысутных досыць дзіўна, бо хто, а яны так дакладна разумеюць, што магчымасці беларуска-заходніх стасункаў з амерыканцамі, з еўрапейцамі, яны залежаць ад агульнага кантэкста. Пакуль ідзе па-ранейшаму вайна ва ўкраіне, а Беларусь стаіць на расійскім баку, там пра нейкае сур'ёзнае паляпшэнне стасункаў гаварыць не прыходзіцца. І тое, што тут Лукашенко ім закідаў: рабіце гэта, рабіце гэта, рабіце гэта. Я думаю, што яны робяць, шмат чаго робяць, но, як вядома, зрабіць ты можаш толькі тое, што ты ў стане зрабіць, якія ў цябе ёсць магчымасці. А калі палітычная сітуацыя такая, як ёсць, чтобы яны там не прапаноўвалі, гэта ўсё не ўспрымаецца. Так што гэтыя разважанні Лукашэнкі мне падаліся вельмі далёкімі ад рэчаіснасці. Гаспадар Александр, вось сённяшнія заявы Лукашэнкі, яны былі накіраваныя толькі на знешніх гульцоў, на знешнюю публіку, ці ўсё ж такі гэта нейкі сігнал і беларускаму грамадству ўнутры? Ён нешта хацеў данесці народу ўнутры краіны? Я думаю, в меншай ступені. Канешне, паколькі гэтыя кавалкі яны выходзяць у публічную прастору, гэта арыентавана і на беларускае грамадства. І ў гэтым сэнсе, калі ягоны месседж, у яго был месседж, так гэта супакоіць, што не ўсё насамрэч, да, сітуацыя напружаная, но не ўсё так дрэнна. Ён жа ўсе актуальныя падзеі, якія важныя сапраўды ў беларускім кантэксце. Гісторыя з дронам, вось якая была днямі, і вучэнні, якія прымеркаваны на наступнымі, на верасень сумесныя расійска-беларускія, іміграцыйны крызіс, які на мяжы. Усе вось гэтыя пытанні, вострыя пытанні, якія могуць занепакоіць і заходні бок, і яны могуць занепакоіць беларускае грамадства. Ён гэта ўсё абыходзіў. Ён імкнуўся прадэманстраваць, сітуацыя напружаная, але кантраляваная. І што яму было вельмі важна падкрэсліць, і тут, я думаю, арыентацыя як на беларускую аўдыторыю, так і на замежную, сваю суб'ектнасць. Таму ён і звярнуўся да тэмы акупіраваная Беларусь краіна ці не, залежнасці ад Расіі. Яму было важна паказаць: не, я самастойны гулец, калі вы жадаеце нечага дамагчыся ў беларускім напрамку, гэта ён уже звяртаўся да Захада, звяртайцеся да мяне, тут магчымасці ёсць. Тут гэтыя сігналы з боку Лукашэнкі яны былі, што ён гатовы да дыялогу, ён гатовы да супрацоўніцтва, і хоча, каб на яго звярнулі ўвагу. Вяртаючыся да ультыматуму, сёння Дональд Трамп пацвердзіў, што дэдлайн ультыматума 8 жніўня, якраз дзень перад гадавінай пратэстаў масавых у Беларусі. Ну і сёння таксама Лукашенко казаў пра акно магчымасцяў. Тая унікальная сітуацыя, калі і Ціхановская з Гатушкам, і Лукашенко кажуць пра акно магчымасцяў. Вокны, відаць, розныя, цікава так у іх, але яны іх бачаць. І як это ўсё можа быць звязана з ультыматумам, так і вось з гэтым, ну, такім мітусня, не мітусня, але спробамі дэмакратычных сілаў, так, Беларусі таксама ўвайсці неяк у гэтыя працэсы магчымых там перамоваў ці працэсаў, да, там нейкіх кантактаў паміж Беларусю
спачатку прапанова круглага стала ў Штатах, сёння жорсткая пазіцыя па ціску ўжо Святланы Ціханаўскай, так, датычна гэтага. Складваецца ўражанне, што два бакі у гэтым выпадку, і дэмакратычныя сілы, і Лукашенка, яны бачаць это акно, ну і хочуць максімальна прапанаваць свае нейкія канцэпцыі, так, таго, якім чынам это пацяпленне, збліжэнне з Захадам можа і на якіх умовах адбывацца. Вы як бачыце сітуацыю, у якой цяпер апынулася весь працэс вакол Беларусі перамоўны? Ну, зноў жа, калі мы будзем паглядзім рэтраспектыўна на тое, што вось было апошнімі месяцамі гэтай кансультацыі паміж лукашэнкаўцамі і амерыканцамі, амерыканскія візіты, відавочна, акно магчымасцяў для кантактаў было. І вынікі таксама пэўныя ёсць. З боку Лукашэнкі гэта хутчэй былі інвестыцыі, вызваленыя палітвязі, але ўсё ж такі, ну, праз працяглы час былі там нейкія кансультацыі. І гэта ўсё прысутнічала. У якой ступені гэтае акно зараз адкрытае, тут я цалкам не ўпэўнены. Мы павінны пачакаць, чым скончыцца гісторыя з ультыматумам Трампа, якія будуць вынікі. Увогуле, мне падаецца, што любыя кантакты Лукашэнкі з амерыканцамі, збліжэнне Лукашэнкі з амерыканцамі, а значыцца і магчымасць для дэмакратычных сілаў праз амерыканцаў прасоўваць нешта там, свае жаданні, патрабаванні ў адносінах да рэжыма, гэта магчыма толькі тады, калі стасункі паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі больш-менш нармальныя, канструктыўныя, без абвастрэння. Калі сапраўды зараз будзе гэтае абвастрэнне, калі будуць тарыфы, калі Трамп узмоцніць свой ціск на Расію, відавочна, адносіны пагоршацца, яны ўжо пагаршаюцца, мы ж бачым, што апошнімі днямі адбываецца. Тут я думаю, што ў гэты момант нейкія магчымасці для дыялогу паміж Лукашэнкам і амерыканцамі таксама скончацца альбо будуць пастаўлены на паўзу. У сённяшніх умовах вельмі цяжка сабе ўявіць з аднаго боку пагаршэння амерыкана-расійскіх стасункаў, а з другога боку раптам нейкае паляпшэнне, нейкі дыялог, нейкі прарыў у кантактах паміж Лукашэнкам і Злучанымі Штатамі. То бок таму гэтыя разважанні яны выглядалі сёння досыць дзіўна. Калі б гэта было там, не ведаю, месяц таму, ну, можна было б сказаць, ну так, вось і быў вынік, і Ціханаўскага вызвалілі, амерыканская дэлегацыя на чале з Келакам была ў Беларусі. Але зараз апошнімі тыднямі ніякіх навінаў на гэтым напрамку няма, і наадварот ідзе пагаршэнне стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі. Спадар Александр, былі паведамленні заходніх СМІ, што адміністрацыя Трампа і ягоная каманда на пачатку тэрміна прэзідэнцкага разглядалі магчымасць таго, што Лукашэнку нейкім чынам удасца выцягнуць з гэтай арбіты Масквы. На ваш погляд, ці гэты сцэнар усё яшчэ ў гульні, ці ўсё ж такі у Вашынгтоне ўжо зразумелі, што маюць справу з хаўруснікам Крамля, і менавіта так выбудуюць свае стасункі? Я думаю, што калі гэтыя разважанні ў амерыканцаў былі, то яны былі выключна тэарэтычныя і без нейкай сур'ёзнай глебы. Потым былі гэтыя кансультацыі з Лукашэнкам, гэтыя размовы. Я думаю, што вось пасля гэтых размоваў амерыканцам стала зразумела, што гэта ў прынцыпе немагчыма. Яны б хацелі б зменшыць уплывы Расіі і ўплыў Кітая на рэжым Лукашэнкі, але гэта не з вобласці рэалістычнага. Так што я думаю, што на дадзены момант у іх такіх надзеяў няма. Яны хутчэй разглядаюць гэтую сітуацыю як даволі нізкі ўзровень дыялогу. Краіна Беларусь для іх цікавая ў кантэксце вайны, паколькі яна мяжуе з Украінай, акрамя таго яна мяжуе з Польшай, якая член НАТО і на якой таксама знаходзяцца амерыканскія войскі. Калі мы ўявім сабе нейкі акт агрэсіі з беларускага боку у дачыненні Польшы з боку Беларусі альбо з боку Беларусі і Расіі, гэта што будзе азначаць? Фактычна амерыканскія вайскоўцы будуць уцягнуты ў вайну, ў канфлікт.
толькі з гэтай прычыны ўжо Беларусь у пэўным сэнсе можа зацікавіць амерыканскі бок. То бок яны з Лукашэнкам размаўлялі і зноў жа вялі перамовы на досыць нізкім узроўні. Ім было важна пачуць, што жадае Лукашенко, як Лукашенко глядзіць на падзеі ва ўкраіне. Ну і гэтую магчымасць яны выкарысталі, каб вось за тыя размовы, за тыя кантакты, за тыя дыялогі Лукашенко заплаціў вызваленнем палітвязняў. У тое, што Лукашенку можна яшчэ выцягнуць, перацягнуць на амерыканскі бок, я не думаю, што там такія наіўныя людзі, якія гэта разглядалі ўсур'ёз. Прынамсі, што не думаю, што ёсць людзі, якія гэта сёння ўсур'ёз разглядаюць.